Што такое еўраінтэграцыя на практыцы? Калі мы чуем слово еўраінтэграцыя, у многіх узнікаюць абстрактныя вобразы: сіні сцяг з зоркамі, Брусэль, чыноўнікі. Але для звычайнага беларуса гэта азначае зусім іншае. Вось уявіце сабе, заробак не 500 рублёў, а 1500 еўра, як у Польшы. Не чарга ў паліклініцы, а даступная страхавая медыцына. Не страх страціць працу, а магчымасць працаўладкавання ў любой краіне Еўропы. Не сацыяльныя льготы як інструмент кантролю, а сацыяльная дзяржава, якая рэальна дапамагае ў цяжкія часы. Еўраінтэграцыя – гэта не ідэя, гэта канкрэтны шлях. Праз 5-7 гадоў пасля далучэння да еўрапейскай звяза і Літва, і Польша павялічылі аб'ём прамых замежных інвестыцый у сваю краіну ў 3-4 разы. Польша у 2004 годзе у момант уступлення ў еўрапейскі звяз атрымала 10 мільярдаў польскіх злотых, а ў 2022 уже 27 мільярдаў даляраў. Рост у амаль у 3 разы. Літва ў 2004 атрымала 2,5 мільярда, а ў 2022 9 мільярдаў. Рост амаль у 4 разы. Для параўнання, Беларусь сёння атрымлівае менш за 1 мільярд у год. І гэта пераважна інвестыцыі з Расіі і Кітая, часта ў сыравінныя і кантраляваныя сектары.